Назаві мне трох самых крутых актрыс у гісторыі Беларусі. Значыцца, па-першае, з старэйшага пакалення это Галіна Макарова. Это жанчына, якая была не толькі актрысай, яна такая была валявая, баявая жанчына. Калі я не памыляюсь, то это яна займалася мотакросам яшчэ паралельна. Другая гэта будзе няхай Елена Юрьевна Сідарова. Помню, што калі я толькі прыйшла ў тэатр, паглядзела «Людзі на балоце», ішла уже на паркоўцы, такая: «Боже, что за прыгожая жанчына такая?» Я у Андрея Дробыша пытаюсь, говорю: «А кто это такая?» «Конечно, Елена Юрьевна Сидорова, я только что вот там про боты играла». Такая: «Да ладно?» Я просто не супоставила, это настолько пераўвасобіўся чалавек, что я, конечно, офигела. Третья будзе Света Аникей, яе можна і цяпер паглядзець на сцэне, дзякуй Богу. Света шмат дзе мяне ўразіла ў спектаклях і тым, як яна працуе, і мне давялося папрацаваць з ёй разам у пары. Але былі такі, напэўна, дзве ролі, якія мяне найбольш уразілі. Гэта «Прудок», Радзіва «Прудок». Там ёсць сцэна, дзе Света працуе, там падушачкі раскладае, не буду сильно спойлерить. И я помню, что я глядела на Светины руки, и я зависла просто, потому что все это так нейкі гіпнатызм. А другое, это я глядела, можа, «Дзяды» якія. І значыцца, я першы акт увесь такая думаю: «Блин, класс, там кто это акторка, якая так фігачыць першы акт класна?» Мне такія: «Так это Света Аникей». Да ладно! Мы працавалі разам на той момант у тэатры, я цэлы акт праглядзела, гадзіну спектаклі, так і не зразумела, что это Света. Ну, таму вот феерично. Это мой топ-3.